Лукашенку запярэчыў яго ж генерал. Куды нацэліўся Лукашенко? Што пажадаў Лукашенко свайму новаму сябру? У Беларусі згарэў замак. Прыбіральня ўпала разам з членам. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі ўжо зараз. У сярэдзіне жніўня Александр Лукашенко інтэрв'ю расейскаму прапагандысту Папову казаў пра пагрозу з боку Украіны. Маўляў, больш за 120 тысяч вайскоўцаў трымае Украіна на мяжы з Беларусю. На белорусско-украинской границе более 120 тысяч войск Украины. Не прайшло і 3 тыдняў, як яго абверг ягоны ж дзяржсакратар Совету бяспекі Александр Вольфович. Сегодня вблизи государственной границы, да, оно не только сегодня, оно в последние 2 года на территории Украины, рядом с нашими границами, находится группировка вооруженных сил, других структур, военизированных структур Украины, около 14 тысяч военнослужащих. Усяго, як сказаў Вольфович, на мяжы з Украінай знаходзіцца толькі 4 тысячи вайскоўцаў. И наогул мы мирные люди, заявил Вольфович. Политика Республики Беларусь никогда не направлена была на угрозу кому бы то ни было. То ли нашим соседям на Западе, то ли тем более нашим соседям на юге. И всегда мы украинцев, украинский народ рассматривали как братский нам народ. Дык хто ж тады кажа правду? Згадваецца выказванне яшчэ маладога Лукашэнкі. Я регулярно ператрахиваю усе кадры и точно знаю, кто в рот, а кто не в рот. Можа, пара зноў кадрамі заняцца, хаця ён гэта і так увесь час робіць, не дапамагае. Ну не можаш Лукашенко казаць няпраўду. Ён нават вырашыў стварыць яшчэ адзін музей, на гэты раз нацыянальна-гістарычны, і каб у ім не было ніякага нацыяналізму. В ней нужно отразить объективный взгляд на нашу историю, чтобы не только белорусы, но и другие народы могли согласиться с ее трактовкой. Як там іншыя народы, а вось Ігор Марзалюк зусім згаджаецца. Вось як шчыра ківае, прагна ловіць ды размашыста запісвае кожнае слово. Ды яшчэ на суседа зыркнуў падазрона. Чаму той сядзіць як пень, ды не запісвае? Надо подчеркнуть особые страницы истории нашего государства. І Марзалюк падкрэсліў і нават кропку паставіў. Нібы цвік убіў. Разам з Лукашэнкам у беларускую гісторыю. Нядаўна Лукашенко сустрэўся з кіраўніком свайго парламенту, а дакладней кіраўніком сваёй кішэннай палаткі Ігорем Сергіенкам, у якого пацікавіўся, як функцыянуюць органы. Как работается, нормализовалась ли ситуация после выборов, Палата представителей, как работает, все ли функционируют органы. Прымеркавана это было да Дня народнага адзінства, які з 2021 года адзначаецца 17 верасня. 85 гадоў таму, 17 верасня 1939 года, Савецкі Саюз уступіў у вайну з Польшчай на баку Гітлера. Лукашенко атрымаў ад Сергіенкі ў падарунак падручнік «Беларусь адзіная». Але за спінаю яго Амерыка на глобусе. І ўжо не першы раз глобус у лукашэнкаўскім кабінеце стаіць менавіта так. Дык можа ён ужо нацэліўся на Амерыку? А што, можа так разам са сваім новым сябрам і мараць? З якім сябрам? Ды з Кім Чен Ынам, якого 9 верасня павіншаваў з днём незалежнасці Паўночнай Карэі. Упэўнены, мінскі Пхеньян хутка дасягнуць значнага прагрэсу ў наладжванні практычнага ўзаемадзеяння ў такіх галінах, як сельская гаспадарка, медыцына і фармацэўтыка, адукацыя, падкрэсліў Александр Лукашенко. Ну зараз усё папрэ. Дарэчы, прычым тут народ Таджыкістана, якому Лукашенко пажадаў працвітання. У расейскай версіі гэтага працвітання няма. Як аказалася, рэдактар сайта пераблытаў і ўторкнуў абзац суседняй навіны. Вось асабіста не пракантраляваў Лукашенко. І тут накасячылі. Цікавае слово «працвітання». Па-беларуску правільна было «просквіту». А можа, ўсё правільна, абое ж рэжымы даўно працвілі. Прагнілі і цвіллю пакрыліся. Вось і пажадаў Лукашенко і далей пакрывацца цвіллю. Дружба Лукашэнкі з Кім Чен Ыным немагчыма без Пуціна, бо сябраваць ім магчыма толькі праз расейскую тэрыторыю. А тут расейцы сталі перашкаджаць. Прычым не дружбе з Паўночнай Карэяй, а з Кітаем, але ў першую чаргу самі сабе. Як паведаміў Белпол, пад пагрозай аказалася пастаўка прыцэлаў для расейскіх вайскоўцаў, якія вырабляюцца на беларускім прадпрыемстве «Белома»,
беларускім оптыка-механічным аб'яднанні. Справа ў тым, што раней дэталі да прыцэлаў пастаўляліся з Кітаю прамымі авіярэйсамі. Зараз жа іх перагружаюць у Расіі. І вось адна з буйных партый тых запчастак ужо 2 месяцы як завісла ў мытным тэрмінале ва Улан-Удэ. Яе могуць нават канфіскаваць. Маўляў, прадукцыя ж для ваенных мэтаў. Так бюрократычныя расейскія законы сыгралі супраць саміх расейцаў. Таму запчасткі з Улан-Удэ могуць паехаць не туды, а расейцы замест прыцэлаў да цеплавізараў з білому атрымаюць лом. Пакуль беларускія мытнікі не прапускаюць у Беларусь кітайскія запчасткі, беларускія памежнікі выпусцілі з краіны Рамана Пратасевіча. Ён разам з жонкай вылецеў адпачываць у Дубай. Дарэчы, рэйсам Белавія, якая, дзякуючы яго палёту ў 2021 годзе, амаль спыніла зараз свае палёты. Праўда, тады Пратасевіч ляцеў рэйсам Ryanair. Дык можа тады кампанія адмыслова згадзілася на пасадку самалёта ў Мінску, каб задушыць канкурэнта? Думаю, у канспіролагаў ёсць і такая версія. А як жа са штрафам? Няўжо паспеў заплаціць? Так шмат зарабляе на заводзе зваршчыкам? Ды не, штраф ему адмянілі, пра што ён паведаміў прапагандыстам Людміле Гладкай и Константину Придыбаеву. Дело в том, что я еще некоторое время назад подал апелляцию, и, в общем-то, мне отменили этот штраф. Вот, поэтому все честно, все законно, то есть это была официальная процедура. Маўляў, не адзін жа ён вінаваты той штраф, таму і не павінен плаціць. Это нешта новае ў юрыдычнай практыцы. Выходзіць, зараз і члены банды. Калі ўсю банду не зловяць, могуць нічога пацярпеламу не плаціць. Ці это толькі Пратасевічу такі прывілей? Нічога, адпрацуе. Будзе зараз рэкламаваць палёты рэйсамі Белавія. Пакуль Пратасевіч вылецеў з Беларусі, у саму Беларусь усё часцей сталі залятаць расійскія дроны. Прычым нават не пытаючыся. Адзін з іх праляцеў усю тэрыторыю краіны і заляцеў ажно ў Латвію. У Латвіі інцыдэнт уважліва вывучылі, праявілі занепакоенасць, абяцалі ўзмацніць супрацьпаветраную абарону і прыйшлі да высновы, што адкрытай эскалацыі няма. Латвія не была яго мэтай. Дрон выпадкова заляцеў. Выпадкова заляцелі дроны ў паветраную прастору Румыніі, яшчэ адну краіну НАТО. У паветра прыйшлося падняць нават румынскія знішчальнікі F-16. Тыя суправадзілі беспілотнікі да мяжы з Украінай і вярнуліся на базу. А дроны паляцелі далей ва Ўкраіну. Як кажуць, без каментарыяў. Нават лукашэнкаўскія самалёты былі вымушаны збіваць расійскія беспілотнікі. Выбухі былі чуваць над Гомелем, другім па велічыні горадам Беларусі. Абышлося без ахвяраў. Але ў апошні час пажары апанавалі Беларусь нават без дронаў. Гарэла салома на Віцебшчыне, сена на Магілёўшчыне, крама пад Магілёвам, гараць альманскія балоты. А пад Мінскам згарэла больш за 90 000 куранят. Тым часам па краіне праходзяць дажынкі. Для іх на палях пры дарогах пабудавалі цэлыя замкі. З саломы, вядома. І вось адзін з іх у Дзяржынскім раёне згарэў датла. А ў Брэсцкай вобласці з-за пагрозы дронаў дажынкі перанеслі на больш позні тэрмін. Толькі супрацьпаветраную абарону падцягнуць і пачнуць. А дажынкі ў Беразані, горадзе, які зараз завуць на расейскі манер Беразіно, адбыліся. Якой там толькі халеры не было. І пышныя цёткі, і смажаныя свінкі, і папрыка ў выглядзе лукашэнкаўская сцяга. Нават сам Азаронак у госці завітаў. Ён стаў галоўным цвіком праграмы, пра што і пахвалілася мясцовая раёнка. Але брадзецкі буфет з яго настальгіяй па Савецкаму Саюзу пераплюнуў нават Азаронка. Там прадэманстравалі айчынную альтэрнатыву заморскаму сілікону і прэзентавалі новы аўтамат. Не калашнікава, вядома, а па продажу газаванай вады. Такое спалучэнне настальгіі па саўку і навейшых тэхналогій. Вось паглядзіце. 5 копеек коробчиком. После чего? Опа! Копеечку закинули. На кнопочку нажали. Пошел процесс работы. Работа пошла, закипела. Опа! Ось толькі такого трактора там яшчэ не хапала.
Гэта нагадала анекдот, які мне школьніку распавядаў мой бацька. Паехаў адзін пан да другога ў госці, захацеў у прыбіральню. Зайшоў, а там усё зіхаціць. Прысеў па патрэбе, зрабіў сваю справу, бачыць, побач кнопка. Націснуў і бацюхны, там усё падцерла, падмыла. Прайшоў некаторы час, і ўжо да яго той пан едзе ў госці, а ў яго ж няма такой прыбіральні. Звычайная шпакоўня. Але ж не хочацца тварам у гразь упасці. Наняў он слугу, заплаціў му добрыя грошы і паставіў знізу з квачом на доўгой палцы. Прыйшоў госць у прыбіральню, зрабіў сваю справу, а слуга яму і навёў гігіену. Ні халеры сабе, думае госць, у яго нават кнопку націскаць не трэба. Як жа ён это прыдумаў? І вырашыў з цікаўнасці падгледзець. А слуга падумаў, што дрэнна падцёр, і махнуў му тым квачом па твары. То быў анекдот. А вось 6 верасня на мясцовых выбарах у Рязанскім раёне той жа Рязанскай вобласці здарыўся сапраўдны анекдатычны выпадак. Адбылося это ў сяле Аграпустынь, дзе выбарчы ўчастак месціўся ў паўразбураным медпункце. Але да прэзідэнцкіх выбараў, што праходзілі ў сакавіку ата года, там зрабілі новую прыбіральню. Шпакоўню, вядома, усё як і належыць у нацыянальным стылі. І вось у сярэдзіне дня эта прыбіральня рухнула разам з членам выбарчай камісіі. Як аказалася, тым членам была жанчына. Яна амаль не пацярпела, толькі загнала ў руку колькі хлудоў. Хлуда-то па-расейску гучыць як заноза. Кіраўнік Рязанскага раёну Барыс Ясінскі паведаміў, што прыбіральню ўжо паставілі на месца і ўмацавалі. Будзе стаяць так доўга і моцна, як сама пуцінская ўлада. Цікава, дапамаглі б таму Ясінскаму, калі б ён сам праваліўся. Вось у Індыі чыноўніку з адміністрацыі дапамаглі. Справа было так. Чыноўнік з адміністрацыі штата Утар-Прадэш пайшоў з сябрамі на раку Ганг. Падчас плавання яму захацелася зрабіць селфі, ён паслізнуўся, яго панесла цячэннем ракі. Побач знаходзіўся дайвер, і сябры чыноўніка папрасілі ў таго дапамогі. Той запатрабаваў за гэта 10,5 тысяч рупій, прыкладна $125. У сяброў не было з сабой гатоўкі, таму яны вырашылі перавесці грошы онлайн. Дайвер пераканаўся, што грошы прыйшлі на рахунак і палез ратаваць чыноўніка. Але ўжо было позна. Цікава, калі будзе тапіцца Пуцін, Лукашенка таксама будзе чакаць, калі яго на рахунку з'явяцца грошы? Ці будзе наадварот? Пуцін будзе ратаваць Лукашенку? Не раз жа такое ўжо было. А вы як думаеце? На этом у нас усё. Віншуем вас з днём вайсковай славы, які беларусы адзначылі 8 верасня. 510 гадоў таму пад Оршай сумеснае войска Вялікае княства Літоўскае і Польскае каралеўства атрымалі перамогу над маскоўскім войскам. Калі для вас это бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце падабайкі ці не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся тым відэа з сябрамі. Да сустрэчы ў чацвер. Жыве Беларусь! Слава Украіне!